Дарагія суродзічы беларусы, 100 гадоў таму, 60 гадоў пасля паўстання Кастуся Каліноўскага, беларускі народ зноў паўстаў, каб бараніць сваю зямлю ад навалы з усходу. Слуцкая брыгада, 10 тысяч случакоў пад сцягам Беларускай Народнай Рэспублікі пайшла ўміраць, каб жыла бацькаўшчына. 100 гадоў у вольным свеце беларусы адзначаюць іх гераічны чын і ганарацца імі. У гэтым годзе да слуцкіх герояў далучыліся сотні тысяч новых герояў, якія выступілі пад бел-чырвона-белымі сцягамі, каб вызваліць свой край ад хлусні, ад гвалту і ад прыгнёту чалавекам, які здрадзіў прысязе Канстытуцыі Беларусі і гандлюе беларускім народам як сваёю маёмасцю. Нашыя новыя героі, нашая моладзь, нашыя жанчыны, нашыя пенсіянеры і інваліды, лекары, якія стараюцца выратаваць народ ад страшнага каранавірусу, студэнты, спартоўцы, кожны беларус, у якога б'ецца беларускае сэрца, ніколі не забудзе, з якой ненавісцю б'юць, калечаць і забіваюць наш народ зверскія сілавікі. Не забудзе і будзе змагацца да перамогі. Увесь свет захапляецца годнасцю нашага народу, перажывае разам з ім яго бяду і гатовы яму памагчы. Беларусы замежжа падтрымоўваюць, як могуць, сваіх аднадумцаў на бацькаўшчыне. Няма той цывілізаванай краіны, якая сёння не спачувае нашаму народу. Дарагія суродзічы, з вялікай верай кажу вам: мы пераможам. Дзякуючы героям нашага 2020 году, нашых случакоў 21 веку, Беларусь зойме сваё пачэснае месца ў сям'і вольных народаў свету. Яны вызваляць свой народ з-пад бота апошняга дыктатара Еўропы. Дык слава героям Беларусі! Наш народ ніколі не забудзе пра вашу адвагу і ваш гераізм. Жыве Беларусь!